Івановський район у 15 кілометрах ад райцэнтра знаходзіцца вёска Бродніца, праз якую ідзе чыгунка напрамкам Брэст-Гомель. Але для таго, каб скарыстацца паездкай на дызель-цягніку, мясцовым жыхарам неабходна прайсці больш за 3 кіламетры для бліжэйшага прыпынку ў вёсцы Юхнавічы. Па словах аднавяскоўцаў, праблема адсутнасці прыпыначнай пляцоўкі ў Бродніцы існуе не годы, дзесяцігоддзі. Марыя Белахвосцік успамінае, як праважалі дзяцей студэнтаў на вучобу. Часцей за ўсё прыходзілася ісці пешу і пры гэтым несці цяжкія сумкі. Стариков уже много. Это же не одни мы, а детей сколько ездит. Это же надо наймать машину и везти у Юхновича всех. Зрабіць прыпынак у Бродніцы паабяцаў і памочнік прэзідэнта краіны. Гэтае пытанне было ў ліку першых, з якім мясцовыя жыхары звярнуліся на асабісты прыём да Анатолия Маркевича. То есть, по сути дела, все документы, которые необходимы для этого, они подготовлены. Вот, и начало работ запланировано на окончание апреля месяца. Сделает. Начало работы. Таксама жыхароў Бродніцы хвалявалі якасць пітной вады, рэжым работы вулічнага асвятлення і добраўпарадкавання вясковых дарог. Гэтае пытанне мясцовыя органы ўлады будуць вырашаць планава. Что касается остановочного пункта задан, значит, проектирование данного объекта проводится. По плану оно планируется быть завершено к середине апреля, после чего будет начато выполнение работ. Что касается качества воды, значит, качество воды проведен анализ. Да, действительно, есть превышение нормы железа, в соответствии с чем данный агрогородок включен в план мероприятий по строительству станций обезжелезывания в данном объекте на 2021 год. Астатнія звароты жыхароў Івановскага района да памочніка прэзідэнта Анатолия Маркевича тычыліся выключна асабістых пытанняў. Людзей хвалявалі праблема працаўладкавання па месцы жыхарства, а таксама жыллёвыя спрэчкі. Кожны зварот быў разгледжаны ў прысутнасці прадстаўнікоў мясцовых уладаў. К слову и к чести районного исполнительного комитета, служб, руководителя, специалистов, надо отметить, что вопросы, которые задаются, они имеют житейский характер. Отдельные граждане прошли очень много уже инстанций, и чувствуется компетентность тех ответов, которые уже прозвучали, но тем не менее мы еще раз услышали людей, и по каждому вопросу постараемся дополнительно разобраться для того, чтобы, конечно же, ни в коем случае ни одно обращение не осталось незамеченным. Тетяна Будгусеїм, Діана Мішук, Олександр Дяченко, телерадіокомпанія «Брест».